Евангелле паводле Мацвея. Езус, адпусціўшы народ, увайшоў у дом. Падышлі да яго вучні яго і сказалі: «Растлумач нам прыпавесць пра каласоўнік на полі». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сейбіт добрага насення – гэта сын чалавечы. Поле – гэта свет. Добрае насенне – гэта сыны валадарства. А каласоўнік – сыны злога духа. Вораг, які пасеяў іх, гэта д'ябал. Жніво – сканчэнне свету. А жняцы – гэта анёлы. Таму, як збіраюць каласоўнік і паляць агнём, так будзе пры сканчэнні гэтага свету. Пашле сын чалавечы анёлаў сваіх, і збяруць яны з валадарства яго ўсё, што спакушае і ўсіх, хто чыніць беззаконне, і укінуць іх у вогненную печ. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Тады праведнікі заззяюць, як сонца, у валадарстве іх айца. Хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае.